полымя вогнішча заўжды нагадвае беларускія легенды і казкі. Таму для Тоні сёння я прачытаю невялічкую казку, якая завецца «Правільны суддзя». Араў адзін мужык у полі на кабыле, у якой было жарабя. Ішоў міма святы Мікола з трысцінкаю, узяў і забраў жарабя з сабою. Мужык крычыць: «Куды ты, стары, жарабя забраў?» «Як куды? Гэтая жарабя, гаворыць, а жарабіла мая трасцінка». Пачалі яны тузіліся, пакуль не прысталі. І давай ужо згаджацца на суд. Мікола пытае ў мужыка: «А дзе ж ты ведаеш такога суддзю, які б нас мог рассудзіць па ўсёй праўдзе?» «Ёсць у нас суддзя. Вярсты за 3 ад вёскі нашай жыве. Пойдзем да яго, ён нас разбярэ». Прыходзяць да суддзі. Мужык і расказвае сваю крыўду. Так і так, маўляў. Суддзя выслухаў усё ды і кажа: «Пасядзіце трохі тут. Цяпер мяне калі вас судзіць. А куды ты паедзеш?» – пытае Мікола. «На мора авёс сеяць», – адказвае суддзя. «Дык на мора ж авёс не сеюць», – гаворыць Мікола. «Ну і трасцінка ж жарабя не ажарэбіць», – адказвае суддзя. На гэтым суд і закончыў. Мусіў Мікола аддаць жарабя мужыку. Вось такая цікавая беларуская нацыянальная гісторыя.